сцену поменять крыху. Ага, и оно... Ну, добро, ладно. Так, калі што, я нічога не адключаў, тебе таксама чутна, просто каб ты ведала гэта. Я не памятаю, як там зрабіць, каб тебе было чутна, мяне не было чутна, і наадварот. Вось. Так, трансляции. Спасылка на видео. Так, добра, трансляция пачалася. Зараз мы зробім пост. Так. Так, хвилиночку одну. Запланувати. Так, добре. Так, ти уваходиш у гульню? Угу. Зараз. Так. Зараз. Так, мяне чутна, гэта добра. Цяпер засталася 8 гадзін, я тады зменю сцэну і можна пачынаць. Добра. Зараз паслухаем, што там чутна. Так, тебе таксама чутна. Затрымка штосьці каля 2 хвілінаў ці адной. Ого ж, ну ти даєш. В сэнсе? Ну, затрымка 2 хвилини. Ну, каля хвіліны. Што не так? Ну ладно, каля хвилини яшчэ добре. Все одно не разумею, в чым праблема. Ну, не, просто Третей, ад таго, які ў цябе стрым, залежыць ад таго, якую патрэбна затрымку рабіць. Калі ты ўзаемадзееш больш з аўдыторыяю, затрымка павінна быць як можна менш. Калі ты больш зацыклены на гульні, то есть без ўзаемадзеяння з аўдыторыяй, тады можна рабіць затрымку і больш. Гэта не так працуе, гэта працуе ад магчымасцяў кампа. Давай гэта... Ад магчымасцяў. Фактор того, что... Давай гэта, фактор того, что ідэальны комп, цудоўна ўсё. Убяром фактор кепскага кампа. Мы гэта... Нереалістычны свет, ідзе ўсіх цудоўныя неймаверныя кампы. Так, добра тады. 8 гадзінак, я мяняю сцэну. Так, гэц. Можна быццам бы пачынаць. Ты ўваходзіш? Так, ну я зараз толькі таксама сцэну паглядзім, памяняем усё па мадзе. Так, ну зноў жа, калі што, тебе чутно ўжо зараз. Таму я проста цябе чакаю ў гульне. Добре. Зараз. Так, што па якасці? Што ў нас выдае якасць? Чамусьці 720. Павінна быць не 720, павінна быць больш. Якасць гэта не галоўнае. Не, тут гэта больш дзеля мяне. Каб яна была 700... Я яе ставлю, яна павінна быць лепш. Дзіўна. Так, цяпер цябе таксама чутна. Так, гэта добра. Ну так. Гэта добра.
Так, усё, я зайшла. Ты... І як? Так. А ці шутну гульню? Так, шутно. Добра. Дзе ты знаходзішся? Вось ты дзе знаходзішся. Надеюсь, иди, а ты где? Я еще не... Ладно. У тебе на Ладно. карте все позначено. Все в порядку. Да, добре. Ну, Стоп. Я... Что? Это кропка ты, так? Ну так, что это ще може Вот. бути? Так. Не ведаю. Так, добра, Так. добра. Ну тоді я налады зроблю менш, правильно? Калі яно все одно показує 720. В графоне, так, добре. Так, ефекти. Давайте Зробимо высокую якость. криху менш. Назад. Добре. Калі гэта все одно 720. Так, Ей! на наступны стрым я тады выпраўлю, таму што ў мінулым, які не атрымаўся, я дакладна памятаю, што павінна было быць тыпу 1080. Яно нават так працавала. Ух, жорстка. Ты чаго? Ну, я про тое, што ведаеш, гэта як баланс, або у цябе ўсё добра, у мяне хрэнова, або у нас у абоіх пасярэдняе. Ну, гэта лепшым. Так, што ў нас за квест? Якія квесты ў цябе ёсць? Давай. Ну, у мяне, глядзі, тут є чал з гэтым. Так, я лічнікам. бачу, но зараз не пра гэта. Якія квесты ў цябе ёсць? У мяне є гэты пасланнік караля цьмокаў, Так, ахова мяжы і даклад гэтаму Гряну, камнегрыву. Так, Я можам вось у здаць. нас ёсць ахова мяжы. Мы можам яго пайсці выканаць. Потым ад яго ўжо адштурхоўвацца. Потым Добре, ладно. я пайшоў бы ў Штормград, каб мы паглядзелі горад. І мы здадзім квест вось каралеву цмокаў. Так, Гэта у нас будзе проста экскурсія па гэтым модным месцам, або экскурсія з гістарычнымі гэтымі нататкамі. блін, на самай справе я не настолькі аматар гэтага сусвету, каб яшчэ і нейкі там лор распавядаць. Таму в лепшым выпадку я проста пакажу, дзе я рабіў сваю кавярню. Да. Пакажаш мне, дзе бухаць, добре, гэта таксама пойдзе. Ну так, у меня ёсць персанаж, у якога прям, ну, ёсць... І ён так і называецца. Бачонак бясконцага піва ці штосьці такое. О, жывёла. Так. Мяу. Я пока не могу применить это заклинание. Так, у меня ж былі там нейкія бафы. Так, чмокі? О, цудоўна. Так, о, медведь. А потым пачакай, ні на кого не кідайся, я баф раскіну нам. Не Ладно. памятаю, дзе ён быў. Так, Ну, ведаеш, друид... Так, ты ж друид? што? Ты друид? Ну так. Якой сабе друид жывёлаў забіваеш? Да вожухна! Що ти на моего чорта нападаєш, волчара? Так, да блин, а где оно? А, вот оно. Все, тебе баф есть, а на себе кинуть. Все, и на меня Куди баф прess? есть. Можно далее змагаться. Так, Так, зараз мне патрэбна відаць гэты... гэта смецце. Ай, так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ай, все, мне месца няма. А что у тебя там? Некая лухта у меня там. Потым можна будзе ўсталяваць себе аддоны, каб інвентар быў больш зручны. Тыпу ён у мяне выглядае інакш, і гэта выдатна. Ладно, добре. Іх, так, ну шо ж. І потым трэба будзе фігню з коштамі для аукцыёну ўсталяваць. Ну, так. Можна было таргаваць. Блокнот. Так, хадзем шукаць жывёлу. О, вось. Ваўчара. Мгм. Грец. Потым у цябе з'явіцца яшчэ адзін прывід, не памятаю на якім левеле, вось ён будзе палепш, таму што ён сможа пераагрываць на сябе.
Оп. Піймався. Пем-пем-пем-пем. А я зараз помру. Крышечку б хелпи, ладно. Буває. Так. Зараз я прибігу. Угу. Добре. Але пожадана, каб мы один таргет білі, бо ми його будемо хутчэй забівати і, типу, будемо жити. Добре, я зрозуміла просто. Так. Мені здається, покуль я кастуем свої чари, ти вже усіх забиваєш. А у тебе потім з'явиться, ми тебе ті купим. Чекай, стой на місце. Ладно. Так. Где она, где она, где она? Так, ага. А потім у тебе буде жезл, ми купим тебе жезл. І ти, типу, зможеш здалек просто стріляти. Пришпільно. Да. Так. Самое смешное, что этот посох я им можем бить, а не стрелять. А, Ну, это не гэта посох, палка. тому що. А потім буде жезл, і він буде працювати уже як треба. Оба. Оба. Ось так, эта фигня нам не потрібна. Ладно, тут... Не. Гец. Это заклинание еще не готово. Так, что это? О, моцно. Что там? Не, я стою атаки. Моцно. А, пришпільно. О, дякую. Так. Стан. Оп, і утекши від його. Видатно. Ух. Так, хто там застався? Так, там уже морлоки. Так, нам потрібно О. медведя. Ось він. Ой, є. Так. Добре. Застався зусім криху. Зосталося ще 2 медведя. А волк? Волк же ще один, не? У мене нема волку. Ну, Нужно добре. подойти поближе. У мене Так. ще один есть. Так, добре. Ой, так. На мене А, вже ой. 2 кинулись, а ти можеш допомогти на кришечку? Добре, зараз. Хіл і тікать. Та, блін, мета. Хіл? О! Видатний хіл. Так, добре. Я вижив, тепер я веду. О, 10 левел, юху. Так. Єй. Теперь нам доступны данжи. В данжах мы будем зараблять больше. Угу. О, мне отчинились эти очки талентов. Добро. Так, что я там прокашиваю? Я не помню, какая у меня прокашка была. Так, это что? Баланс. Угу. Так. Совух. Совух учить як план. Баланс. Балансит. Ага. Так, значит, так. Так. Ага. А, у нас Мгм. быцем бы... Так. А тут я буду... А, медведь. Ага, тогда я беру медведя. Так, я не разумею. Так, панельки. Что не так... Так, ага. Мгм. Потрачної мани. А, ось я зрозуміла, як я гэта ўсё. Вельми складаная система. Ага. Так, а гэта що? Так, а что у тебя есть? Таленты. Я Ты просто... гляди. пакуль- Мгм. Дэманалогія, гэта за цябе будзе змагацца. Гэтая фігня. Так, добре. Знішчэнне гэта ты будзеш ужо больш страляць, ну і ўсё адно у тебя будуць гэтыя мобы. Я, калі кашаў себе гэтага Так. чорнакніжніка, я ўзяў себе дэманалогію, каб змагалася за мяне гэтая фігня.
Так, зараз. Так, гэта мяне паляпшае. Ага. Порча, гэта що? Ага, так, гэта таксама атака. Ну так, Ідзі так. сюди. Зараз я трошки себе Так. гэта. Добре, конечно. Чёмная магія. Зараз Ага. поглядим. Так, гэта праклён. Праклёны ідуць сюды. А, не, стоп, не, праклёны ў іншае месца. У меня 3 панелькі. У меня тыпу гэта 3. Короче, у меня маюцца штукі на тое, што я накладываю на сябе, Да. тое, што я накладываю на ворага і проста атакі. Не, тое, што тое прызыў тых, каго ты прызвала, яны будуць змагацца лепш. А астатняе Не, ўжо я тое, што ведаю. ты кідаеш, і вось гэта ўсё. Ай, ладно. Добре. Ай, чёртова волк, иду. Так, адзін ваўка заб'ем. Блін, я ще не ведаю, які себе талент абраць. Пем. Так, талент. А где таленты выбирать? Вот. Где их тыкать? Так, ну я павінен танкаваць, тады паглядзім, што тут нам раіць, каб быць танкам. А вот таленты. О! Так, чароўніцтва, дэманалогія і размножэнне. Так. Так, ну пакуль Мгм. што можна ўзяць вось гэта. Угу. Гэц. Так, цяпер паглядзім, як там пераўтварыцца ў мядзведзя можна. Дзе Так, гэты талент? дэманалогія. О, Ага. так. Блін. 8. Адпаведная кнопка нават ёсць. Вау! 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 Ты бачыш гэту прыгажосць? Ага. Блін, я довольны. Так, што у нас тут ёсць? Цікава, мне хп дадаецца ці не? Ну, добра. Мгм. Так, я буду цяпер танкаваць яшчэ больш, таму што ў мяне ёсць гэта агр. Мгм. Так, добра, ты абрала штосьці? А так. Я ожидаем призывать себе суккуба. Ну так, Усё, так. я будем демона. Ой, так, полепшенный камень здоровья. Демонга. Демоничные. Что? Типа выносливость? Ага. Добре, давайте. Або демоничные это выгляд, або зусилие небес. Давайте без. Так, я пакуль што пагляджу, як змагаецца медведь. У мяне ж 3. Так, тады вось так зробимо. Угу. Так, што гэта робіць? Так, ага, гэта памяншае іх атаку. Добра. Быццам бы нармальна. Быццам бы. Ну, добра. На першы час хопіць. Так, мне застаўся мішка. О, вось і мішка. Пойдешь зомбалакать? Ну, дык. Больше ярости. Блін, тут можна цельныя фільмы здымаць такі. Офігенна. Выглядае класна. Так. Хадзем далей. Дзе тут яшчэ адзін? Вось ён. Не, гэта не ён. Не бачу. Добра, хадзем ваўкоў пазабіваем. Да нафиг нам волки. Просто прокачка.
Ай, ну ладно. Не, ну я не бачу просто медведя, що зробити? Так. Мені так подобається, ви занадто далеко. Дякую. Так, гэс. Гэс. А, я могу себе отхилить и потом снова перетвориться на мишку. Зручно. Так, добре. Йонка, я можем вимусити його застикувати. Єй. У меня нет цели. Похилиться знову. І знову зробиться мішка. Видатно. Так, добре, добре. Десь тут апошній повинен бути. Ага, О, корова. 10 удалек, я бачу одного. Тільки треба про вовка пройти знову. Слушай, ти вовки. Давай його напуджаємо, і все, і от... Ладно. Ну я же не виноватый, что они на нас кидаются. Потом прокашаемся, и они не будут так кидаться. Слухай, а з этой вовчатины можна ж нешта гатаваць? Так, конечно, можно. Добра, я тады... Блин! Мы потом пойдем в Штормград, там будем уже профессии засвоивать разные. Блин. Так. Так, добре. Ай, ваўчара. Цудоўна, у тебе там гэта нейкі... Так, добра. Я пок... Ай, Хел? трэця, я зараз... Ваўчара, іди отсюда. Что не так там уже? Усё не так. Зараз я тебе похилю. Всё, давай, иди отсюда. Я пока не могу. Ага, перейти меня в кто похилит? заклинание. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же я танкую. Просто помятый, или все еще живый. Грец. Так, тебе похилить. Грец. Все, удатно. Все, ходим, можно сдавать. Сядай на свою живелу. Зараз поедем. Так, добре. Ось тут побач один квестик, и потом Ага. можно уже в Штормград идти. Ей, так. Так, добре. Карацей, там Чем могу есть быть вельми полезен? шмат. Опа. Да благословит тебя Вот свет. так. Ой, для чего зробили прыжок, ладно. Я не ведаю. Прыгать нельга на гэтай жывёле сумна. Сдавай квестик и ходим. Да. Не можешь. Так, яшчэ хопаняшы, што? Так, все? Няма места зараз, пачакай. Добре. Я вынкіну вось на тую друсню, так. Добре, Шатаем. добре. Чакай, будь ласка. Так. Так, все, Так. ты готова? Угу. Ходим. Дык вось, там ёсць мільярд прафесій. Тыпу можна шыць адзенне, можна рабіць адзенне са скуры і можна тыпу каваць. Ну, гэта праз Ага. жалеза. У цябе Ага. адзенне з тканіны, у мяне адзенне са скуры, таму нам няма ніякага сэнсу вучыць тыпу кавальства. Вось. Таму я прапаную, я буду вучыцца на скуру, ты будзеш на шыццё. Вось, адзенне. І потым будзе адна дадатковая прафесія. У тебя гэта налажэнне шараў будзе, а ў мяне я не ведаю што. Што абраць, таму што у цябе яно ўсё больш-менш будзе паміж сабой ўзаемадзейнічаць, а ў мяне трэцяя прафесія гэта так, абы было. Вось. Ага, стоп, а колькі ўсяго мы можам прафесіяў выбраць? 3. 3, ага. Максімум 4, але там, ну, данаціш, і тебе яшчэ адна даецца. Смачна.
Ось. Унізе ёсць заклинанні і здольнасці. Угу. Націскаеш, і там будуць прафесіі. Угу. Ось, тебе іх можа быць 3. І дадатковыя. Гэта як рыбная лоўля, кулінарыя і першая А вот дапамога. профессия. О. Гэта тое, што ёсць ва ўсіх. Шпина. Ну, зараз пойдзем вучыцца. Блін, грошай мала. Трэба будзе на аукцыён зайсці. Можа, мы чагосьці назбіралі карыснага, каб прадаць. Так. Это ось адна з пачатковых лакацый, дзе потым можна будзе таксама пакачацца. Мгм. Можна пайсці да дворфаў. Там зімовы біём. М. Ось. Ой, Можна... гэта што такое прышкільнае? Гэта павук. Калі б ты гуляла за паляўнічага, не хадзі туды, на цябе накінуцца. Ладно. Калі б ты гуляла за паляўнічага, ты б магла сябе, тыпу, прыручаць жывёлу. Мгм. І за табой бы бегаў такі ж самы. Ух ты ж! Ну, увогуле розны. Там, напэўна, амаль усіх жывёлаў можна прыручыць. А, мы не туды пайці. Мы не туды. Прабачце. На карту не Бывае. паглядзеў. Ну. Бывае, нічого. Так, добра, добра. Зараз. Ось сюди. Ага. Птушки, Так. Павук, водичка. блін, павук сагрыўся. Ладно, все одно не догоніць. Ось. Зараз мы потрапім у горад. І там будем шукаць майстроў прафесіі. Бо я сам не памятаю, дзе яны ўсе там. О, Ось. Што? ворота. Ну так. Прышкільна. Ай. Так, музыкі, напэўна, няма. Чакай-ка. Чакай, налади аўдыо. Ты. Так, а дзе музыка? Агульная громкасць. Крыху больш. Так, добра. Хадзім. Та, труп перад уваходам, як заўсёды хтосьці валяецца. О, ось. Ага. Музяка. Тут нейкі івент Ага, адбываецца. адпачывання. Так. Дзе ты? Ну я зайшлі ўнутр. Ну, дык хадзі, далей. Не, я просто читаю про адпачынак трохі. А, добра. Ось. Добра, добра. Ту-ту-ту-ту. Зараз мы потрапім у Штормаград. Так. Вось, уласна кажучы, і ён. Галоўная Ага. плошча. І Ага. хадзем пакажу аукцыёны. Давай. Ну, зараз без вось гэтага аддону там крыху няма чаго рабіць. Ага. Таму потым мы тебе яго усталюем. Ну, ось. Аукцыянатар. Зараз. Паглядзім, што ў нас ёсць, што можна будзе добра прадаць, але не ведаю, што ёсць у цябе. Ой, у мяне нет лука, мне здаецца. А яно можа так здавацца, але ўсё адно штосьці ды можна прадаць будзе. Так. Таму добра. Зараз я прасканірую гэты. Всё, быццам бы 100%. Зараз паглядзім, што ў нас можна прадаць. Угу. Полепш. Так. Ці магу я паглядзець твой інвентар?
Не могу. Добре, ладно. Тканина у тебе... А, нет, тканина тебе еще спотребится для майстерства. Мгм. А на самой справе ты можешь вось продаж натиснуть. Типу, подиходь Ну сюди. так. Ну так, я можем нажать продаж. Продаж, повторить. натиснуть правой, и тебе покаже все, що є. І кошт, за який воно продається. А мається на увазі. А, ну так. Ага. Коли воно не продається, ну такого нема, просто став каля 50 серебряних. А як зрозуміти, продається воно чи ні? Яно буде... Так. Натисни продаж. Один. Аукціон. Угу, добре, продаж. А, ось, продаж. Так, тепер правой кнопкой Я потому... нажали. Опана. Да, что это за- У меня уже хтось штось купил, пошакай, я грошики заберу. Опана, плюс золоты выдали. Мгм. Теперь уже грошей больше. Так, блин, шкода, что я не ведаю, что у тебя в инвентаре. Потом мне это выправим. Так, продаж. Правой кнопкой на то, что ты хочешь продать. Мгм. И тебе повинно высвет показать, ті есть там щось подобное, ті нема. Добре. Тигровий глаз є. Так, ті продаються вони. Продаються. І за кольки? Ну, є за 2 серебрянка, є за Самую золотий. меншую, самый менший кошт гляди одразу. Поставить ще криху менше. Коли Один серебряний Выкидывай. у сенсі. Ну, литерально все, ты можешь не продавать это, ты не выйдешь у плюс, ты можешь это выкинуть. Ну, добре. Так. Ну, добре. И вот таким шином просто глядишь, что продается. Добре, зараз. Угу. Так. Ага, 30. Так, сесть. Оп, хе. Всё. Сидим, шакаем. Угу. Блин, як не подобається. Чому я раніше не гуляв? У меня не подтвержден аккаунт. Ты ще не підтвердила. Я минулый раз я ж быцем бы казав, що... Ладно. Я так, тут є склад. Ты можешь мне отдавать просто все, что тебе не потребно зараз. Мне усе не потрібно. Отдавай все мне. Я зараз гэта продам, коли гэта магчыма продать. Добре, давай. Зараз. Так будзе М. прасцей. Не, Магчыма, а у тебе не подтвержденный аккаунт, и мы не сможем меняться. Ну, зараз поспробуем. Давай. О, у Так. меня есть жезл. Все, скидывай Так. все тое, что не потребно. Жезл мне... Навошта ты гэта зарабіла? Что? Так. Гэта не я зарабілі, гэта сказала гульня. Гульня сказала, что так нельзя. Тому- Что яна сказала? Зноў не подтвержденный аккаунт? Ага. Все, тады забей. Жезл Да. тебе зараз купим, коли такая справа. Так у меня был уже, у меня есть жезл. Які он левел? Ты можешь его опрануть? Опрани. Зараз я поглядім. У мене він був, і нечто ось у посох є, а є посох. Не був вже злодієм. Вось, ты его, все, и он у тебя есть, и он у тебя в руках. Все, А, все? все. Ладно. Так. Добре. Теперь ты можешь далек стрелять. У тебя повинна з'явиться еще одна кнопка, якую ты Мгм. просто натискаешь, и автоатака будет вести. Ага, добре. Ну, Чудовно. повинна. Я не пам'ятаю, іди шукать. Добре, ходім, здадим квестик и так, Мгм. пересесть на живелу. Пересесть на живелу.
хадзім, здаем квестик і пойдзем ужо Ну, ці прафесіі вучыць. Дарэчы, тут дзесьці павінна быць скураапрацоўка. Зараз, А, калі мы ўсё адно побач праходзім. Так, чакай. Так, вось тут. Чакай. Зараз я Мгм. павучуся. Чем могу быть полезен? Так, а це докладна скура? Боже, Да тут скоро же встреча. это... так. Нечто железное, мне Ну здається. ты можаш навесці на гэтую шыльдашку, і яно пакажа тебе. Прышпіла. Да. А, кура, Так. цудоўна. Гэтаму мы Видите? навучыліся. Так, ну все быццам бы. А што значыць абмяжоўванае гэта... Абмежаванае што? Абмежаваная непераможнасць. В сэнсе. Ну вось тут, Вось тут гэта дзе? Я ж не побач з табой. вось тут. Вось Падыдзі. гэта, ну зайдзі, паглядзі. Ага. Тут же ўсё проста. Дякую. Я не ведаю, тут... Ищешь Гэта что-то крама. особенное? Але гэта Добре. пачатковая крама, яны ўсе не пра што таму. Ну Забей. добре, зараз. Так, хадзім здаваць квестик. Зараз. Так. Ты там нічога не купіш карыснага. Я ведаю, мне не купляць. Я скину розны бруд, А, добра. які мне нафіг не патрэбны. Добра, Добре. добра. Все, можна ісці. Пін-пін. Так, хадзім. Ай, так, почекай, жывёла, мне на жывёл нам патрэбна сездзіць. Куды ты уцёк? У цябе таксама ёсць карта. Я бачу. Добра. Так. Гоп. Куды ў ваду, што ли? Ну, конечно. Куды ж яшчэ? Так, ага. Крыху праехалі. Вось сюды. Ага. Кудысьці. Ага, во, вось сюды. Сапраўды, гэта здаецца такім маленькім. Ну, на самай справе нормально, калі пешкам ісці, дык даволі доўга. Ну, так, магчыма. Так, ну ідзе, ну хто? Каму квест даваць? А, вось яму. Благодарен тебе за верную службу, Альянс. Всё, гэта ўвесь вопыт? Ай, боже. Хе-хе-хе-хе. Добра, я потым распавем. Так, Мгм. хадзім. Уа, я ж драканазавр. Драканазавр. Добра. Так, хадзім цябе прафесіі цяпер здабываць. Мгм. Так. Трэбна будзе сесці на... Блін, я на вобліку дракона сядае на гэтую жывёлу. Ех. Ну, прышпільна. Ён сам памерам амаль з гэтай жывёлы. Ну так. Добра. Ой. Блін, чаму я яшчэ магу навучыцца? Можна металаапрацоўцы? Не, толькі горнай справе я магу навучыцца. Блін. А можна нейкую траву збіраць? Можна. А можна зрабіць у нас комбо, мы зробім агульную прафесію. Зараз. Хтосьці з нас будзе шукаць травы, хтосьці з нас... Травы, а нехта алхіміч. Да, а нехта будзе варыць. Але спачатку давай з адзіним разбярем. Ух ты, фейерверки. Так, ну, я, калі можна, я буду алхіміць. Таму што я ніколі не варыў. Значит, я буду... Ладно, травку збирать. Так, у нас будзе класічна вось гэта збіральніца.
Не, ну слухай, чисто ти. Не, ну гляди. Чисто по логіці, ти хто? Друїд? Ну так, так. Мені здається, буде логічно, що друїд буде ходити і збирати траву. Я друїд-алхімік, нічого не ведаю. Ось твій наставник, у його вчися. Так, блін, кудись. А, Ну ось там, де я стою, ось у його можна навчитися. де ти? А де ти стоїш? Я загляділася на фейерверки Тебе що-то і зараз нужно? я тебе пошукаю. А ми можемо так само потім До купити. встречи. Я наибыцем бы не той, как дорогие. Что ищешь? Так, позлочна роза, я десь у півнушку зайшли. Так, зараз. Ага, не Я тое. Ступай Так, с честью. навушилася? А, Чому? Там просто 2 кнопки натиснуть, 3. почекай. Я просто загляділася на фейерверки і Які фейерверки? Тут уже нема ніяких фейерверків. Были фейерверки, и все, я тебя стратила. Да-да. Не, у тебя еще есть фейерверки. Короче, я у пивнушки. А, я тільки що зауважив, що поруч со мною стоїш не ти. Бо тут такий ж самий персонаж, як і ти. А куди ти пішла? Пивнушки. А, ти знаходишся невідомо де. Да-да. Добре, я короче пойду учиться алхімії, потім підійдеш. Ага. Зараз я самі пошукаємо, мама, в чому тут є. Так, ага, ось я на Чем алхімії. могу помочь? Угу. Дельнадрис. Готово. Приветствую. Угу. Так, тут напевно. Наперед закуплюся колбами. Прощай. Я польщена. Так, що яще? Удачи, Ну, друг. бицем би все. Да пребудет с тобой и луна. Іншалла, брат. Осветят звезды Я- твой путь. Так. Тепер ходім шукати, хто тут за зашарування відказує. Угу. Так, это крама. Так, гэта лавка. Тут нема наставника. Я зайшли на квартал магов. Нарешті. Гэта добра. Так, что тут у нас есть? Нет, тут никого нема. Блин, где він знаходиться? Текс. А що це? Таке цікаве. Десь я його бачив. А что можно... А, нельга. Нельга на этом ровне. Боже. Так, тут нема. Вчися чомусь сюди, пойдем уже далі гулять. Так я шукаем. Тут же Ладно. я бы с радостью пошли поучиться, коли б я ведали, где что. Ладно. Нет. Ладно. Так, это пустая? Не пустая. Приветствую. Так, бармен. Ходим, поглядим, что там. Оу, май. О, а что такое начертание? Опа, опа, опа. Привет. Тут некая есть наставница Счастливого для пути. чернокнижников. Угу. Так, добре. Магичные письмена. Не то. Пришпільна. Для чого потрібно магічне письмена? Покуль що Добре. вони не потрібні зовсім. Максимально не потрібні. Так, добре. Зараз я подойду і ти пойдеш за мною. Тому що Добре. гэта будзе вельмі доўга. Мы уже занадта шмат у горадзе нічога не робім. Мне гэта пачынае напружваць. Ось, таму адчыні, калі ласка, карту і хадзі па ёй да мяне. А, все, я тебе бачу. Все, пайшлі. Где? А, вось. Все. Гэта івент.
Ось тут Ага. їх відбувається. Пригожусь. Так что, пойдем? Чего хорош? Да, да, да. Всё. Так, угодно. что тут у нас есть? До Тут встречи. шмат вопыта даюць, таму можна вось у гэтай фігне пагуляць. А што Ну, ў іх зараз. у лаўцы Как ёсць? настроение? Так, Ау. Так. пачакай, калі ласка, ты штосьці зрабіла, я не зразумеў. Так, не рабі нічога, так, зараз я пагляджу. Так, гэта фігня. Так, гэта таксама фігня. А што ў нас тут ёсць за алкаголю? Гэта фігня. Ну что? Ну так, тому што у меня на іншым персонажы ёсць бесконцая алкашная кружка, бачонак цэлы, гэта ўжо на ўсіх. Так, цацка. Ай, Счастливого фігня. пути. Вельмі цікава, але нічога не зразумела. Так, добра. Зараз так. Чем я могу помочь? Так. Так, ну что, она отрымалася? Не. Ага. Ага. Чому воно так складано? Ауч. Так а яно мне штосьці будзе залічваць ці не? Чому тут мільярд чалавек і мне не залічвае ніфіга? Як гэта працуе? Окей. Так, мяне напружае, што тут ёсць яшчэ людзі. У тебя атрымалася? Не. Приветствую. За альянс. Так, ёсць. Так, попадите у... Ёсць. Ёсць. А как нажать? Есть. Почекай, а чим кидаться? А, усё. Факелами, якія тебе выдали. Факел. А, усё, цудоўна, так. Четверка. А, все, Читай. атрымаецца, добра. Чем могу быть полезен? Так, добра, атрымай. Вот. Ага. Всего хорошего. Зловіць іх 4 штуки ў сэнсе. І як гэта? Так, добра. Можно подойти ближе. Я зловіў ці не? Як гэта працуе? Не разумею, як гэта працуе. Так, у тебя атрымалася патрапіць ва ўсе гэтыя? Не, я ўвогуле не зразумела, як гэта працуе. Добра. Добра, тады адмяняю, потым будзем разбірацца з гэтым ужо. Хадзім далей гуляць. Так, як адмяніць-то? Ладно, пофиг. Все, хадзім. Так, пошли. Так, цяпер за мной. Калі ласкава, зараз прама. Так, зараз. Прама зараз, так. Так, раз. Все, хадзім. Ага. Ой. Нарэшце, хадзім. Так, вось тут. Угу. Быццам бы дзесьці. Блін, дзесьці вучаць зашараваннем, якія таксама тебе патрэбны, бо ты маг. Блін, Угу. не памятаю дзе. Добра, потым спросім у вартаўнішых. Пакуль што хадзім сюды. Вось там ёсць настаўніца, вось пайшлі адразу я пакажу, каб гэта было ўсё хутка. Вось ён. Падыдзі да яго, навучыся і пойдзем далей.
Все, далі. Так. Гэта алхімія. Вось яна. Так, одна ёсць. Так. Вось у яе вучыся збіраць травы. Ага. Так, у цябе побач з... О, зноў хтосьці штосьці купіў у мяне. Так, цяпер. У цябе побач з картай ёсць павелічальнае шкло. Угу. Націскай. Добре, і? Абяры там, дзе травы. Зараз. А, вось. Окей. Ёсць? Угу. Ёсць, ну, добра. Так, цяпер я не памятаю, хто тут вучыць зашароўваць. Так, дзесьці яно павінна быць? Не. А нельга таксама на карце паглядзець? Не, яны не пазначаны. А чому так незручно? Я не ведаю. Так. Дзесьці. Так, не тое, не тое. Добра, хадзім у вартаўнічага, спытаем, так будзе хутчэй. Добре. Две профессии есть. У тебя есть нейкая тканіна? Мы можем адразу крыху прокачать твой навык. Лён є. Добре. Ты павінна Привет. штосьці ўжо ўмець. Зараз так. Профессии и ось оно. Берегись. Так, ходим. Угу. Добре. Блин, я ж памятаў, што ён 10 побач. Так, стоп. Я за гэтага костра просто... А, ось все. О, Я, видать, вось іду. сюды. Угу. Вось ён. Вот. Ага. Что тебе угодно? Угу. Счастливо. Так, ёсць? Угу. Добра. І я яшчэ глядзеў штосьці з чарнакніжнікамі звязанае ёсць. Хадзем паглядзім, мабыць, тебе гэта спатрэбіцца. Так у меня уже 3. Там не профессия, хадзем паглядзім. Я кажу. А, ну Так. добре. Ходи. Так, так, 10 тут было. Тут, не тут. Не тут. Зараз. Не памятаю, дзе я іх сустрэў. Тут можа на 10. Не тут. Так, грошы, крыху грошы. Добра. Так. О, маунты. Прышпільна. Ну так, але гэта іх там штосьці складанае з імі. Ёсць тыя, якія можна проста купіць. Ну, зразумеў. Усё можна купіць. Не, вось не Адно. ўсё, на жаль. Ну, всё. Так, Не... дзе яны, бліна? Ай, чорт з імі. Ну, потым знойдзем, калі што. Ну так. Можна будзе потым у гайдах паглядзець. Ну так. Всё, хадзім. Таму не хвалю. Всё. Пойдзем на іншую лакацыю, там шмат жывёлаў, там ёсць розная трава. Там ёсць всялякае. Ага. Прышпільна. Так. Гэта хто такія? Так, помагаю. Ага. Береги себя. А, гэта таксама До скорой встречи. фігня, забей. Хадзем далей. Ало. Ага. Угу. Зараз пойдзем. Карацей, мы зараз здаем квестик. У нас павінен быць адзін, так? Угу. Вось яго мы пойдзем зараз здаваць. Угу. Так, на шляху у цябе цяпер на карце будуць пазначацца расліны. Іх ты можаш Мгм. збіраць. Я не памятаю, ці патрэбна штосьці
каб іх збіраць інструмент нейкі, тыпу мне для зняцця шкур патрэбны нож. Вось. Тыпу без яго я не смогу гэта рабіць. Мгм. Ну, проверим зараз. Добра, ось тут дзесьці павінны быць расліны. Ай, боже. Нейкі гэц. Всё. Опа, жывёлы. Ось тут дынам ісці прыкладна. О, я бачу траву. Дзе? Хадзем. Вось тут. Хадзем. Вось. Збірай. Не гэта. Зараз. О, вось. Так, я можем збіраць, відаць. Добра. Так, ей! Ой, зараз. Так, калі што, я магу рабіць хілку. З Ага. чаго? Эліксір абароны таксама магу рабіць. Можаш нешта рабіць з... Срэбраліста, так, магу. Так, што? Магу рабіць зелля абароны і з некалькіх кветак мірацветы і срэбраліст магу рабіць хілку. Таму все травы, таму хадзем пешкам, і калі будзеш заўважаць травы, увогуле любую, будзем браць. Яна ўся А спатрэбіцца. калі б я былі паляўнічым, я маглі б запаляўніць карову? А я не памятаю. Не памятаю, Так, ці ёсць там пачекай, такая опцыя. Так, мяса тут няма, сумна. Блін, Ой, я забыў траву. скуру зняць, паглядзець, як яна выглядаць. Ну, я не памятаю, як гэта там. Ты там змагаешься з жывёлай? Так, з гэтай жывёлы нельга зняць скуру, а з гэтай? Чаму гэта можна? А, вось, можна. Гэц. Всё, выдатна. Там трава. Дзе? Хадзем. Ну, вось іди за мной, я А, покажу бачу. тебе всё. Кінжал. А, волчара. Так, да я ну, магу... ні. Так, зараз я баф раскину. Баф. Теперь медведь. Все. Зараз. Чекай хвилинку. Добро. Ходим. Так, а скуру могу. Зараз. Офигеть, что это было? Это ты? Это я? Кто это зробив? Видать, гэта я. Расліны гэта? Не, расліну я забрали ўжо. Не, вакол воўка з'явіліся нейкія расліны. Ну, магчыма, я. Дзіўна, Магчыма, ты ладно. я не ведаю. Добра. Так. А ты можешь... Ну, ладно. Так, ходим далее. Блин, я не ведаю, як мне блядь, в этом чёртовом посохом обошел мне там в руках. Блин. У тебе зараз и жезл, и посох. Ай, О, я вот так. не разумею. Так, зараз. П. Где тут позначено, что на мне одето? Ты просто натискаешь на себе. Ага. Ну, типу, Як мне карыстацца жезлом? информация про персонажа. Побач с книгой. Слева от иконки книги. Все. Добра, як мне карыставацца посохом? Посохом ты Жезлом. просто б'ешь. Жезлом у тебе павінна быць унізе, ось у гэтай ніжэйшай полосачцы. Угу.
там павінна быць адпаведная іконка, што вось ты можаш гэта і гэта рабіць. Зараз, чекай. А, усё, выстрел. Усё, я... Да, Так, і цяпер ты націскаеш левай, а потым націскаеш стрэл. Левай ты абіраеш ворага, а потым, калі ты націскаеш кнопку страляць, ты ўжо страляеш з жезла. Нет, тут есть автоматичная атака, тут есть жезл. Вось я таму і патлумачу, як працуе жезл. Ага. А, зараз. Нехай тут стоїть. Добре. Дякую. Дай ласка. То трохи тупе. Да і не, нормально. Просто адразу з чорнокніжніка, я ж кажу, вельмі цяжка пачынаць. Да, не то, я просто дуже давно подобного не гуляли. Так, давай цяпер. Мы хоць правильны бок ідзем, правильно. Добра. Так, о, жезл. Всё. А, так Жезл гэта хутка, гэта моцна, гэта офігенна. головная не хуткость. Я не вижу цели. Ну такое. А ты можешь по им стрелять? Я ведаю, почекай. Дык а можешь по им стрелять? Так, почекай. Почекай, так это не автоматичная атака. Ты нажимаешь, и оно стреляет один раз. Таму я тебе и позначил, что треба, ну Ай. так, натискать. Добре. Я ж быццам бы сказал. Я тупая. Ну блин. Ты просто натискаешь один раз, и он стреляет заўсёды. Нет. Да. Нет. Да. Ладно, давай. Або я Ось не ведаю. падыдзі сюды, абяры гэтага ваўка таргетам Добре, давайте, я і націсні нажимаю. на жезл. І стой. А, ну ладно. А як так? А хіба ж гэта магчыма? Не, Давай, его хутка. не можа быць. Гэта немагчыма. Ой, ну все. Ай, блин. Так. Скур ужо крыху ёсць. Пакуль падыдзем ужо да месца, ці будзе квесцік здавацца, можа штосьці зможам зрабіць. І таксама глядзі на карту. Ты на мінусік можаш зрабіць яе менш. Я гэта ведаю, так. Да, каб ты больш бачыла і тыпу траву А, бачыла. трава! Так, хадзі. А дарэчы, ты можаш, ну, некаторую траву можна збіраць не з самага пачатку. О, змагаемся. Тыпу трэба пракачаць свой навык, а ты можаш што-небудзь рабіць? А, зараз! Ну, я разумею, што звычайна, калі людзі бачаць бойку, яны дастаюць тэлефон, да, і такія, вау. Я как бы... Я целились. Я... О, Добре. Так, ходім далі. Так, это выкинуть. Так, где трава? Вось. Это у нас... Есть... Я яго перагру, все ў парадку. Ты галоўнае потым, калі зможаш, прызаві іншага духа. Ён таксама у яго ёсць агр, і цябе не будуць біць. О, мірацвет. Чудово. Да, вельмі карысная рэч. Зараз мы з яго будзем штосьці варыць. Так, Гроши. добра, хадзем. Ды якія там грошы? Медь это так само гроши, ничего не Ну видно. так, так. Зараз паглядзім. Ой. Дзесьці у мяне былі аддон, які адказвае за карту, на якім пазначана, дзе і што расце. Ну, тыпу, дзе спаўніцца рэч. А где индикатор дыхания? А, вот индикатор дыхания. Так, пришли. Чтобы просто, не ведаем, ни с кем не бились, а просто подорожничали. Ну так. Ну Так, просто што прокачка. да.
Ой-ой-ой, я з яго таксама магу здымаць скуру. Гэта добра. Ух ты ж. Так, так, Ой. вось два квестика можна взять. Ага, можно. Здорово. Яны простыя. До встречи. Как дела? Так, Счастлив. раз. Счастливого пути. Блін, я забыўся. Мы ж збіраліся кулінары вучыць. Добра, потым навучымся. Так. Так, хадзем адразу квестик выконваць. Угу. Зараз я усе квесты возьмем. Добра. Усё. Так, дзе? Ух ты ж, пятёра. Добра. І ў іх быццам бы павінна штосьці быць унутры. Там есть бурдюк з алею і Не, я маю на ўвазе... А, вось тое, што мы шукаем. Хадзем. там є грошы. Можаш збіраць іх што заўгодна, гэта не абавязковая рэч. Тое, што ў гэтых големаў унутры, ты можаш проста выкідваць. А, ой. Ад яго ніякай карысці няма. Так. Зараз я пахілюсь. Гэц. Гэц. Всё, хадзім далей. Зараз. Так, зараз мы з гэтымі пазмагаемся. О, яны мяне зараз адпінаюць. Давай, так. Давай, давай. Так. Мне вось не падабаецца, што калі біцца з людзямі, яны уцікаюць. Чаму ты стаіш? І потым клічуць яшчэ каго-небудзь. Калі ласка, Нема рабі мэты, блін. што-небудзь. Так, усё. Вось, і проста на аўтаатакі ты можаш ужо думаць, пакуль ты аўтаатачыш, што з імі рабіць. Да. Просто бывает, что я як бы шукаем типу, там Твою ж налево, пакуль... Прыйшла курва, якая тут нічога не рабіла, і яна забрала... О, яна пераагрыла, цяпер мы забіраем. І тут ёсць расліна. Ей, так, чекай. Падразай яе. А, так, навык маленький. Добра, забей тады. Так, ёсць тут што-небудзь внутры, што яго палутаць? Няма. Так, хадзем далей. Хадзем далей. У него є льняная тканина, ты шо? У мяне не было. А, у нас розный вуд? Да, конечно. Ну, пришпильно. Хадзем, дзесьці там ёсць мяшок яшчэ адзін. Добра. Ай, навыку не хапае. Абірай жезл і проста жезлом, гэта хутчэй Добра, будзе. добра. Я просто яго, типу... Гэта не тыя праціўнікі, на якіх можна ману траціць. Яны ўсё адно пінаюць мяне. Да. Типу, можна не напружвацца з кастам. Так, хадзім. Вось ведаеш, адзін з мінусаў падобных гульняў у тым, што тыпу шмат здольнасцяў, вось, але па факту ты можаш нават не ўчытвацца і тыпу выкарыстоўваць здольнасці тыпу па атакам, бла-бла-бла, не ўчытвайся што, і перамагаць. На самай справе гэта проста пакуль ты ў ПВЕ гуляеш. Калі ты ў данж заходзіш, там все адно ўжо трэба думаць, што рабіць і што націскаць. Таму... Ну,
Магчыма, так. У ПВЕ гульнях ва ўсіх не прынцыпова, што ты націскаеш. Ну, Нужна помощь? я бы так не сказали. Ну я не Прощай. ведаю ні адной ПВЕ гульні, нават тот же Skyrim. Як ты не гуляй, ты все одно будзе ўсё нормально. Увидимся. Так, берем все квестики, что тут есть, и сдаем Просто все, что тут есть. нават Да просто пребудет с ну, тобой от, наприклад, у мяне быў досвід гульні і у як бы захадныя гульні. Вось, ну, як бы захаднага тыпу. І ты ж азіацкія. Вось. І азіаткі якраз такі яны больш накіраваны на сістэму комбата. Вось, і там як бы ты можаш ты не просто кастуеш розныя там здольнасці, а ты іх можаш камбініраваць, і з гэтага атрымліваюцца розныя штукі. Гэта ад гульні залежыць. Тыпу ёсць гульня, дзе сэнс увогуле там можна розныя комбо з магіяй рабіць і ўсё астатняе. Ну, так. Нет, просто ну, як бы я просто кажу про то, что у азиатов просто гэта больш распаўсюджана. То есть у них такое, типу, камбатскае, вось гэта бзік на гэтым. Ну, не ведаю. Ой, так, зноў не тое. Добре. Блін, з яго скуру не здымаем. Далей. Вось зараз пойдзем змагацца з гэтымі големамі. Мгм. Ці не? Быццам бы быў на іх квест, ну добра. Гец. О, з яго... А чаму з яго ўжо нельга здымаць? Што за фігня? Так, з гэтымі можна змагацца ці не? А, гэта не тыя, гэта не... Блін, яны 14 ўзроўня. Так, нам патрэбна нешта зрабіць з аўсом. Да, вяртаемся да аўса. Так. Крыху прокачаемся, і будзе нормально. Мгм. О! Так, ходим. Обираем квестик, где Аувёс. Вось туды. Мгм. Ось там некалькі стагоў будзе. Так. Так, а что это? Ага, добра. Опа, вось ёсць один стог. Раз, два. Выдатно. Дыбліна. Шапова дошка. Так, Мгм. хай ён ідзе наперад, ён іх сагрыць усіх. Мгм. Мы пробежим перед ім и стоп возьмем. Так, где яшчэ один? Не бачу. Мгм. Не бачу, не бачу. А где оно? А, вось оно. Ходим сюда, ходим сюда. О, фоб. Так, переагрий. Ці что-нибудь зроби. Что-нибудь. Так, есть. Еще один. Так, добро. Зараз. Нужно больше ярости. Добро. Так, ну 8 уже. Не даю текши. О, добро. Зараз я похилюсь. Мгм. И можно будет далее. Так, вот теперь ходим я ему тузить. Так, потом, коли у тебя уже будет нормальный аккаунт, коли подтвердишь его, я передам тебе тканину всю. Я все одно з'їшить нічого не Добре. могу. Так.
Дзе яшчэ гэта? Вось там штосьці ёсць. І адначасова квесцік. О, да ты- А, ладно, так. Ладно, не знаю. А, Так. Мне нужна цель. Добре. Тыквенная Мгм. ферма. О, гэта што, чмо? Бо Не, што це? гэта так. Птушка, гэта птушка. Але смокі потым будуць. Блін, а мне не падабаецца, што гэта паляўнічая жывёла ідзе далей за намі. Так. Яна можа прывесці да стогна. Дык яна не хоча нас прыводзіць, яна хоча яго забраць. Так яна будзе... Так мы патрэбна хутчэй бежаць. Оп-оп-оп-оп. Ахаха, пропусціў. Выдатна. Бачу Я што? яшчэ адзін, хадзім сюды. Добра. Вось той, хто мяне пінае, яго трэба адпінаць. Добре. Гэта таксама квесцік. І не даць яму уцекшы. Так, хадзім сюды, ў дом. Угу. Бяры з шафы. Угу. Ёсць. Ёсць? Не. А пазначана, што квесцік взяты, не? А як ён называецца? Забытая рэч. Так. Выкананы? Нет. Можна здаць? Не? Не? Нет. Добра тады. Значыцца, трэба будзе потым падысці да гэтай жа шафы, калі яно адспаўніцца. Так, колькі нам нас засталася, апошні мяшок. Ён дзесьці тут ёсць. Мгм. Можа за? Можа, але там цэлых два. Ну, добра. Не готов. Так, у мяне тут... блін. А Ідіть куди сюди. ти? Куди ти? На мяне тут заспаміліся два придурка. Ти ж туди пайшла сама. Я памёр. М, Калі ласка, Я- не хадзі кудысьці. Эй. Ці калі кудысьці сама ідзеш, скажы, што вось пайшла туды-сюды. Так я... Я ж не ведалі, што яны там стаяць. Іх дагэтуль там не было. Дык я ж тады не ішоў. Мне захацелася паглядзець з іншага боку. Вось ты так і скажы, я абыйду, пагляджу. Я О, скажу, не трэба. Пара, пачвара. Эй. Ну, Всё. Поколупали мене. мгм. Щоб яны здохлі. Ідзі чуть. Прыйшла пад іх спалня, яшчэ і ўзнікае. Так, ну. Я заўчым. Зноў з тэлефона здымаеш. Ну, правильно. Так, похилиться. Кинуть на себе бафы. Так, добро. Ходим глядеть. 10 ж тут ён павінен быць апошні гэты. Можна я на полі? А можа унутры. Унутры. Да, ён унутры. Пішли, так. Ты павінна ўжо
тебе ёсць здольнасць прызываць кагосьці іншага, акрамя гэтага чорта. Добра. М, Так, хадзім сюды. Будь ласка, хадзім сюды. Мяне зноў адпіналі. Пробач. Так, да чого двоє? Да блин. Ай, иди сюда. Иди сюда. Ай. Ну блин. Мне же Иди сюда, покуда. Так. Я быццам бы жывы. Добра. Цудоўна, яны за тобой бегаюць, а я за імі бежим. Все, хадзім здаваць квесцік. Не Дякую. трэба ўжо ў іх кідацца, таму што яны павернуцца. Добра, ладно. Хадзім. Грец. Выдатна. Мгм. Так, что тут есть с Ну, квестиком? почекай, тут трава. Трава, где трава? Показывай. Бось трава, собрали уже. Добра. Зараз. А что за трава? Гэты. Похоже на рамонки. На М. Добра. Зараз я повыкидываю всякой фигни. Так. Зараз будем сдавать крыху Угу. квестиков и перапрызовем тебе нормальную жывёлу, якая будет танковать побач со мной. Ну я глядзі, я не бачу ніводнай. Хаця, може у талентах паглядзець? Так, ён павінен быць дзесьці. Не, гэта не таленты, гэта будуць тыпу тое, што ты кастуеш. Ну так, ну я там нічога не бачу, акрамя гэтага беса. А для Тебе астатніх что-то там нужно? патрэбна нейкае вока. Увидимся? О, мяшок. Гэц. Клац, у мяне няма, у Добрый мяне квесты не зроблены. Счастливого Класс. Зараз мы павярнемся, яно павінна было ўжо павярнуцца. Угу. Добра. Так, хадзем наступны квест выконваць. Мы потым павернемся да таго гадзінніку, бо там нармальна вопыта даюць. Пакуль што мы тут Добре. патусуем. Магу? О, магу. Потым будзем штосьці шыць. Добре. Опана. Прикольно. Що ти робиш? Я зараз буду себе крыху лепш рабіць броню. Ты таксама праз свае зачараванні можаш гэта рабіць. Зараз. Добре. Чакай, я зроблю себе крыху больш броні. Этот предмет еще не готов. Так. І ось так. Добра, выдатна. Тебе я таксама могу такія штукі рабіць. Ты, напэўна, Мгм. таксама у тебе са скуры штосьці ёсць. Можа быць. Ну гляди, я можу призвати демона бездни. Да.
Але павінны гэтыя астача душы. Да, у тебе зеленые камни, два одноликовые. Ты можешь зрабіць яго. Як? Ходім. Ось зараз я сагру одну фігню, і ти натиснеш на її скіл, де ти душу поглинаєш. Добре. Так, давай. Так, четверка. Да. Есть? А что, ну я еще денежаю. І тебе в інвентар повинен такой дзинь відбуватися. Не, ніякого дзіня. Давай яшчэ раз. Уважливо. Видать, почекай, я себе хотя б інвентар выкину то, что не потрібно, как дзинькать было куди. У тебе он цалком повний? Ну, я выкинули рэч. Пошли. Добре. Зараз яшчэ раз паспробуем. Давай на койотовый тоже. Давай, конечно, на кого завгодно. О, хтось зайшов на трансляцію. Прикольно. Ой, дзінькала. Так, добре. Так, прийшло. Остача душі. Ну вось. Гэта тое, што патрэбна? Ну, так. Давай Ну. зараз спробуем призвать гэтую штуку. Так, добра. У яго ёсць здольнасць адна. Агрыць. Ён павінен... Угу. У яго ёсць агр. Ну, там, дзе здольнасці і чорта былі, там і у гэтага ёсць. Добре. Вось. Націсні яе, каб падчас змагання ён атрымліваў па галаве, а не я. Типу агресивность, так? Не, Або не, оборона. захист. Так, оборона. Да. І тут є так. У яго ёсць некалькі Ага. здольнасцяў. Да. Гэта катаванне. Я не ведаю, як яно называецца. Катаванне, яно, типу, вимушає його агриться. Да, каб ён агрыў на сябе. Правильно, все. Так, я яго падбафую, чакай. Все, ён бафнуты. Ну все, можна падаць. Все так, ну, давай погреб. Ой. Куди ти попався? А все одно. Куди ти? Чомусь тебе не агрыць. Ну ладно. Добре, буває. Ну, видать, може, я не поняла, колькі... Ладно. Магчыма, я штосьці не тое націснуў. Ну добра, я потым пагляджу. Так. Збірай. Так, у тебе штосьці дадалася? Сенсі. Квест пахлёбка заходняга краю. У мене є каменний годинник є. Усё. Гэта адзіны квест, які у тебе ёсць, ці што? Ну, один, а так. А чаму ты астатнія квесты не взяла? Не, я не є. Я не просто не ведаю дзе. Вау, хтось Джин? ты долучыўся. Вітаю. Блін, мяне ведаюць на імя. А праз нік у гэтым, скажы чым. У Ютубе не зразумела, хто гэта піша. Не падабаецца мне такое. Деанон. Ось. Так, ходімте, шукай. Нічого не ведаю, пригожне ім'я. Ну, ха-ха-ха, ну так. Хіба што на морозу пасці. Блін, вось крыўдна. Глядаша 2 штукі прыйшло, толькі калі засталася 30 хвілін стрыму. Ти що є? У мене 0. Жорстка. Тому якби... Ти популярніше я. Ну, ведаеш. Гэта трэба ўмець. Ага, Да. зрозуміло. Так. Оп, скура. А яшчэ скура? Не, нема скуры. Ладно.
Так, дык што мы тут робім? Які квест мы выконваем? У цябе ёсць пахлёбка заходняга краю квест? Так, ты можешь не бегче? Я не магу стаять. Навошта нам стаять? Што стаять? Так, можешь? Я хотя погляжу гэта квесты. Что ты дай? Дай я глянем, а потым бяжы куды заўгодна, добра? Боже, я пойду, карацей, выконваць квестики, ты паглядзі. Пакуль што. Я тут позмагаюся з жывёламі, ты можешь пастаять. Так. Так. Мгм. Так, добра. Мгм. Грец. Ага, не, у меня есть старая совраться. О, Забытая вось, рэч є. гэта мне патрэбна. Вось. Просто яно не Адмовіцца, Бачна. націсні адмовіцца. адмовится. Да. Отменить? Типа. Не, адмовіцца, там ёсць. У тебе молоток, так? Это перестрашняет. Ну, посередине экрана павінна было з'явіцца. Вітаю. Ага, добре. Я не разумею, ладно, так. Добре. У тебе посередине монітора павінна быў так, з'явіцца молоток. Так, так, адмовіцца. кувалда. Что мне Адмовіцца. Стоп, тут я... я вось гэта. А всё. Так, добра. Ты на квестах это дебильные. Адмовіцца. Дебильные снапы. Ладно. Так, тканіна. О, дарэчы, у меня ёсць штосьці з тканіны. А, блин, я не могу тебе гэта перадаць, бо у тебе неполный аккаунт. Ладно. Да нафиг ваши гильдии, ты буквы. Ты гильдии. 4 чалавекі. Боже, все, я читаю чат. Мне... Ты можешь увидеть, что мне з войску... А, я помер, дарэчы. Может твоя фигня пераагрыць кого-нибудь? Не, не может. Угу. Я зараз буду глядзець, што ў цябе, чаму ён не пераагрывае. Потому что я не павінен быў зараз паміраць. Так. Дзе? Чаму у цябе гэта не працуе? Пералічы ўсе скілы, якія ёсць у твайго гэтага дэмана. Атаковать. Слідкаваць. Не, неправильно. Пералічы, што яны робяць. Добре. Атаковать гэта атака. Следовать. Гэта следовать. Здольнасці. Не дзеянне, а здольнасці. Ну есть катаванне. Гэта тыпу дражніць гэту істоту. Павысіць Да. верагоднасць таго, што Дражніць. яно... Так я нажимаем, а яно тыпу, я не ведаю. Не, не яно... трэба націснуць. Зрабі гэта, каб ён сам юзаў гэта. А Просто... як? Нажать можна на праву кнопку? Да. Можна? Так, усё, я нажали. Дзякуй Богу. Нарэшце. Нарэшце я не буду паміраць. Всё, ходім. Ось, глядзі. Ну, націскай гэту кнопку, ты што? Что, так я натиснули. Ды я пра гэтага, ты нічога не націскай ужо. Так ён націскае сам, я ўбачыла, што ён... Дык ён не пераагрыў. Чамусьці ён далі мяне ламаў. Я не разумею. Так, карацей, Не нажимаю, трэба я разумець. нажала. Давай, каб ён атакаваў. Ну. Ну, вось. Гэта, напэўна, не той скіл. Карацей, зрабі ўсе яму скілы, каб ён сам іх націскаў. Все скілы, што ў яго ёсць. Добра, так. Так, ты зрабіць. Ну, стаять ён не можа атакаваць. Все яго здольнасці. Не тое, што ён, да, а Ну, здольнасць. вось, я нажа... Ну, тут у него одна здольнасць. Так, Катаванне. І катаванне робіць. так, цяпер 26 на 40, а тут урон менш. Гэц, все, дубінка ёсць. Можа, замест захіста агрэсіўнасць? Не.
Не-не-не. Ну, гляди, там написано, что это повышае верагоднасць. Як бы Не, гэта не значит, что он будет агрыцца на не, ён не яго. павінен нічога ніякай верагоднасці павышаць, там іншы скіл. Добра. Напэўна, яго проста зараз няма яшчэ. Добре. Добре. Я не ведаю, чаму і калі ён з'явіцца. Можа, на 15-м ён ужо будзе. Так. Так, чакай, я ўсё ж пагляджу, таму што я не веру, што гэтай здольнасці няма. Так, так. Ну, ідзем. Так, зараз мы... Можна? Нельга. Бліна. Не могу знайсці, дзе гэта. Якія нязручныя сайты. Так. Ладно. Так, доступен с 10-го уровня. Ну и дены. 8. Ну и что там? Я не могу знайсці тое, што мне патрэбна. Ну ладно. Не, ну ладно, я не могу так гулять. Я не хочу помирать каждый раз. Так. Зараз. Так. Маленький. Блин, не могу знайсці, где это. Так, чакай, я просто погляджу, что у меня на чорнокніжніку, як гэта працуе. Так, чакай на месцы. Добре. Зараз я зайду, погляджу, бо гэта немагчыма. Так гуляць, гэта... Ага. Так. Гэта... Не пра што. Все подвисло, прикольно. Так, гэта ён, гэта ён. Так, у меня тут рыбалка. Так, демон бездны. Зараз безодня. Зараз поглядим. Так. Покуты. Покуты. Ну, катаванне. Ну так. Там намалёвана гэта... Типу... Як пулька такая. Я не ведаю, что ты под кулькой маешь на увазе. Это... Ну вось поруч з стаяць. Да. Ну, Так, добра, гэта першае. І пакуты так. просто. Няма. Ага, і гэтага няма. Добра. Ну, хоць штосьці. Добра, все, зразумеў. Цяпер лепш. Блин. А з якого роўня адкрываюцца гэты твои пакуты?
Ніяких ідей нема. Ну добре, ладно. Ну, типу, у мене тут Почекай. 28 узровня, максимум на 15 узровні. Типу, у меня персонаж не так далеко тут прокачався. Все же мали год служили разом. Ба, люди, за якими я служив год разом, осуджаю. Так, все, зараз я повернуся і пойдем далі. Добре. Апошні квестики вже тоді доробимо. Мгм. Чого ти рішиш? Я заспамнилася. Ну и добре. У тебя же он, демон безодни. Тебя маль не будут уже бить. Так, ходим в эту птушку. Там просто можно сдать квест. Тому мы туда и рухаемся. Добре. И он зараз забье моего кабана. Эй, собака сутулы. Ось йому ж не потрібний кабан, а мені б з його скуру здимати. А, гэта Ягор, Ігноршик ты, Ягор. Перестав мне штосьці писать. Я тебе писал штосьці. Эх. Ой, Ягор, хочешь третьим быть? Долучайся, мы ж планували, планы капканы. Покуль толькі... Планы Встретиться пройти с тобой не большая ведаем. честь. Цудовно. Ну так. Рад встрече. Ла? Так, бери всі квестики, Что які угодно. тут есть. Приветствую. Так. Взяла? Мгм. Чи ти читаєш? Не, я не читаю. Гляди мне. Так, ходим теперь за мной. Зеленый кличник бачиш? Угу. І Ось. що це? А ось тепер не розповім. Чому? Ну я ж просто так спитав бачити його, я ж не хотів тобі розповідати про його. Гэта Как дела? fast travel. А. Да, Тобто гэта це fast travel. О, хтось яшчэ зайшов. 3 Цікаво. чоловіки зноў. Ура! Так. Абірай квестики, які ми пойдем виконувати. Можем сходить. Давай за гнолом пойдем. За что? Гнолом. Лапа гнола? Ага. Дик так и скажи, это же не за гнолом, это за його лапой. Ладно. Ну Ходим. якби лапа гэта частка гнола, мне здаецца. Ну мы же не, нам же не цельного гнола, нам сказали просто лапу. Ну забить-то цалком. Ну, может быть. Либо ты з живого збираєшся лапи тяпать. Як з мене солдат. Ну, ти ж бачиш, як у нас тут все відбувається. Гэта я вже не тебе. Ти ж бачиш, як у нас тут все відбувається. Ми тут всі не мега ММОшники. Я на 17 узровень. Просто розворачивайся і утікай. Ладно. Так, а бери квестик лепш. Добре, мається народне Першонка, получення. першонка кривоклика. Есть у Нема. тебе ти квест? Чому? Ну, зараз, почекай, я полетим. Нема, не взяли я його віда. У меня можем сдать какую-то трясну, почекай. Все, тікаємо отсюда. Ти щось не здала? Зараз. Гэта питання. Так, тут некий квест є з вогнищем. О, пришпільно. Так, Це, всё. типу, не то. Добре, так. Поля смерти есть? Поля смерти. А-а. В сенсі, мы же стояли у одних і тих же мест, чому у тебе нема гэтых квестів?
Дубась нема. Зараз. Так, поклонение огню, что... Так, не тое. Чаму у цябе няма паловы квестаў? Я не ведаю. Прикольно. Ладно, ходім назад. Шукаць там, дзе патрэбна ўзяць гэтыя квесты. Дзе ты? Так, почекай, тут Добра, А. ладно. можешь постоять? Не, не Почекай, магу ты ўжо. зараз. Я ўжо далёка адышоў. Карацей, выконвай, я пайду квесцік рабіць пакуль што. Падыдзеш, як зможаш. Угу, добре. Так. Гэц. Гэц. Так. Так, цяпер так. Гэц. Жух. А ну-ка ходім. Змагацца ваўкі. А, вось што гэта было. Блін, карысна, карысна. Так. Готово. Наступны. Сюды. Не. Не. Так, цяпер далей. Добра, добра. Мгм. Хацем зараз зноў 10 гэтыя людзі, якія тут квесты раздавалі. Ці мы іх прайшлі ўжо? Не, быццам бы яшчэ не прайшлі. О, яны знайшлі поля смерти. Дык яны ў цябе ёсць ці няма? Уже є. Що? Добре. Ходім. Мне уже страшно. Ходім виконувати. Я його узяли у того чала ось. Там він стояв коля дома. Гэта добре. Так, на тебе баф ёсць, на тебе бафу няма. Зараз мы тебе бафнем. А у тебе ўласны баф павінен быць, ты яго таксама на себе накінь, ён павышае тебе броню вельмі моцна. Так, є. Ён доўга працуе, таму кідай яго на себе. Так, ну, быццам бы мы вывозім аднаго. Чаго ты? Заклинаю. Не трэба нічога ў іх тэставаць. Добре. Нічога Ты не ні ў кого кастом, я не тэставаць. кастом, мне просто разрушение процесса. Нужно больше ярости. Панельки. Нужно больше ярости. Так. Ну вось. 2 ўжо ёсць? Угу. Добра. Всё, квестики пайшлі. Так, вось гэтага цяпер. Толькі пажадана, каб асцярожна хадзіла. Каб не зашапіць лішняга, бо 2 я ўжо не вывезу. Я ўжо не вытанкаю просто. Добре.
Угу. Так, Так. опана. Малахіт мне адмовіцца, мне не патрэбны. Дорага ён таксама не прадаецца, таму. Так. Няк. Потым, калі што, калі ўжо будзе поўны аккаунт, я тебе і грошай перакіну з іншых хакаў. А можна і з гэтага. Так, таму. Добра. Ну дзе гэты? Бачыш гэтых чалдонаў? А, вось адзін. Мгм. А не, гэта іншы голем. Так. М-м. Пакуль нічога. Дзе яны, дзе яны? А, вось там. О, вось там, дарэчы, так. Далёка-далёка. Зараз іду. Угу. Так, чакай хвілінку. Так, зараз все, ходім. Я готова. Так, зараз стой тут. Стой тут, стой тут, стой на месте. Так. А зараз ми осторожненько. Ось сюди його. Все, тепер атака. Угу. Зараз. Так. Так, і... Чорно. А, так, ты зноў тут. Дык вось. Крэлскі замак. Ну, гэта я просто адказаць. А, блин, іх шмат. Давай зноў з угла. З кутка аднаго зайдзем за іх. І аднаго сагру. Наконт крэўскага замка. Крэўскі замак гэта офігенна. Гэта выдатная праца. Ось. О, нифига, ты что, снежно накинул? Да, я паменшылі ягоную сілу атакі. Круто. Ён цяпер мяне не так душыць. Ну, я карысна. Дык не, я ж не спрашаюся. Я ж нават і не думаў, што не карысна. Ай, Яшчэ блин. асабліва, калі не стаіш на тэлефон, не здымаеш. Дык увогуле. Ну, бывае, бывае. Так. Ты на себе баф накинула? Не, яшчэ. Свой. Накинула. Скура демона. И он тебе есть. Угу. Так, ага. Выдатно. Знал 3 человеки. Блин, кто-нибудь, пишите что-нибудь. Пытание пропанову за уваги. А вы ведаеш, гэта самае дзіўнае бывае у цябе на стрыму сидзіць там. Ну чала 3 і яны маўчаць. Да, да, да. Что тут такое? Не, ну типа я разумею, калі ўжо ты глядзіш запіс стрыма, не просто каб спаць пад стрым, пад нейкае мармытанне. Ну добра. Типа, Не, ну калі запіс яшчэ ладно. Ну да, да. Але ну як бы Так, стрим, трэба... основная же стрима у большай частцы не у тым, што ты як бы гуляеш, а больш сэнс у тым, што ты ўзаемадзейнічаеш з аўдыторыяю. Ну ці аўдыторыя ўзаемадзейнічае з табой. Потому что Ну і сам... ты. Ну тому что сам по себе ты нічога не зможеш такое типа пачаць заціраць. Блин. З імі змагацца, калі ты на іх кідаеш гэтую фігню, гэта прям прыемна. Типу, значна менш дамагу. Прям значна. Місы моцныя. Это прям... А мы не тых, дарэчы, голема ўбілі. Ну гэта так. Гэта так для справкі. Гэта пракатнули тактику новую. Зараз я похилюсь.
Далее. Койка. До рэчы, тут нават ёсць метро. Где тут? У гэтай гульне, не. В Штормграде да Стальгорду, да гораду Дворфул. Там нават ёсць, да, такі цягнік падземны. Можна будзе на ім катацца. Ну, гэта ўжо наступны раз. Калі няма досяга до рэальнага метро. Поехали Ну, ў блин, Штормград. я не люблю вось гэта. Мне сама канцэпцыя не падабаецца, што ты дзесьці ў мільярдах кіламетраў пад зямлёй. Штосьці пайшло не так, і ўсё, і ты не выйшаў. Ну, так. Але яно, ну, якобы робіць руханне прасцей. Ну, можа быць, конечно. Так, Але тое, што там дуже гучна, гэта праўда. да, Не да, і вельмі гучна. пагутарыш. Да. Дарэчы, Ягор, калі ты яшчэ тут. Мы, карацей, калі з Хоханам вярталіся ўжо дадому, ехалі. Ну, мы ж па форме былі. І, карацей кажучы, у метро ёсць жа, ну, тыпу вайсковы, але не вайсковы адначасова. Так тебе патрэбна? Адмовіцца. Ты зачараванне вучыла? Патрэбна паглядзець. Зараз. Забірай сябе. Я потым патлумачу. Забірай сябе, каб у цябе месца было на яго. Дык вось. Мы вярталіся дадому, і нас там полувайсковы, полухто, я не ведаю, хто яны ў метро, але пагоны ў іх ёсць. І, карацей кажучы, мы да яго падыходзім, каб бясплатна прайсці, і ён такі посміхаецца і кажа: пароль. Кохан яму адказвае, што трэба, з сур'ёзным абліччам, ну, як у яго заўсёды. Такі сур'ёзны максімальна адказвае, той пачынае смяцца, кажа: хорош, праходзьце. Блін, гэта было так смешна. Блин, вайсковыя гісторыі ненавіджу. Я абяцаў сябе, што мне не будзе ніякіх вайсковых гісторыяў на стріме, але гэта прям смешна. Так, Я не смогу нести больше. в сэнсе няма месца. Што ў мяне там за... Выкінуць? А скура? Блин, скуру не магу зняць. Выкінуць тады ўсё. Туру-ту, туру-ту, ту, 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 тун, тун, турун, турун, ту, тун, ту, тун, тун, ту, тун. Выкинуть, выкинуть. Так, быццам бы повыкидывали. Далей. Дзе гэтыя големы? А, вось яны. Так, осторожно. Ха! Дарэчы, мне пасля войску, ну, мне атрымліваецца, там былі ўжо апошнія дні, я не памятаю, як гэта правильно там по-вайсковаму, якая там назва. Ось. Мне яшчэ 2 чалавекам выдалі тэрмакружкі, ну, як такі падарунак в канцы войска. І выдалі яго такі падарунак, мне яшчэ 2, вельмі дзіўным людзям. Адзінае, што ў нас агульнае, гэта тое, што мы 3 душнілы проста былі. Так. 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 Раз. Гэта выкінуць. Добра. Далей. Опа. Кобан. Дызік. Не, ну тое, што вайсковы у метро спытаў пароля, гэта будзе смешна заўсёды, бо гэта быў апошні дзень. І тое, што выдалі кружкі 3 душнілам, гэта таксама смешна. Вось. Так, ну-ка, ой, яшчэ 1 голем.
Так. Мы будем до конца робіць гэты квест, бо нам яшчэ 10 штук іх. Ну, я не ведаю, яны доўга спампавацца будуць, мне здаецца. Ну, может быть. Ну вось, мы палову забілі, можна і на гэтым, а ў наступны раз другую палову, напрыклад. А, ну так, термокружка. Ягор, ты ж шариш. Ты ж один из тих 3 душнил. Ай, блин. Так, ты где? Ты где? Я тебя сгубил? А, ты тут. Фух. Я навучылася нарэшце карыставацца мапою, ты што? Я бачу, ты идешь амаль один в один за мной. Я гляжу, я и не верю. И я подумал, что я тебя сгубил, а ты просто настолько близко. Да. Ай. Блин, на самой справе их тут 1, 2, 3, 4, 5. Можна, напевно, виконати гэты квестик уже і скончить тоді? Можна, чому ні? Ось. До завтра на працю. О, блін, Ягор, мабуть, ти зможеш щось порадити. Що можна у одного такое постримить? Ну, Нужно подойти такое поближе. прикольне. Прикольне, цікаве. Любу гульню. Ось как. Потому что огульный стрим я, напевно, буду только в свои выходные робить. Ну, типу, понеділок, а второк. Мы потом я ще з тобою щось придумаем, так? Так, о! А гэта так само, карацей. Я адмаўляюся, ты кажаш, што тебе гэта патрэбна. Вось. Добра. Калі рэчы, якія тебе трапляюцца, яны маюць нейкі колер, типу зялёны, ты можаш іх распыляць. Ага, добре. Вось. І карацей, тебе будзе за распыленне давацца рэсурс, які ты будзеш выкарыстоўваць пры зачараванні. Добре. Таму ўсё, што зялёнае, не выкідвай. Добре. Добра. Як цудоўна, што я не дальтонік. Ахех. Ладно. Раз. Раз. Бафы накинул. Все, ходим. Ой-ой-ой. Блин, за бафаным змагаться, оно правда. Яшчэ і ты на яго накинула свою штуку. Ён просто нічога не можа. Так, тут есть посох, нож. Нож я могу карыстацца ножом. Але ці патрэбны ён мне? А ён зеленый? Так, зеленый. Все, отдаем тебе. Так. Не достаю. Все, забираешь. Ходим змагаться. Ну давай, меди. О, нарешті он пошел щось робити. Так, я одразу пойду наперед, каб сагрити ще одного. Бо тут ще чоловік гэты квест виконує. Угу. Эта Окей. способность еще Так, не все, готова. мы его добили? Добили. Так. Інтэрактыўнае кіно, ды блін, ды такое себе. Тыпу хочацца ж неяк взаимодзейнічаць. Я ўвогуле канцэпцыю такіх гульняў, што ты просто глядзіш па большасці нейкія кат-сцэны і падчас іх штосьці адбываецца, гэта блін. А наконт таго, што складана сказаць, просто рандомныя гульні, якія тебе падабаюцца. Закидывай. Што мяне шмат людзей глядзіць, будзем мэты накіраваны на кагосьці ўжо. Ты будзеш нашай мэтавай аўдыторыяй. Дзе гэтыя шылдоны? Ага, бачу іх. Все, нам іх хопіць зараз скончыць квест. Так, абыдзем кабана. Чакай. Дик, кобан. Абыдзем вось гэтых. Пасярэдзіне. Угу. Быццам бы добра.
І вось гэтых дабіць. Все, Мгм. якраз скончыў квестик. Ось. Оу, зноў 3 чалавекі. Вось яна знакамітасць. Так. Так і до фан-клуба недалёка. Не, ну мой рэкорд на стрымах гэта 7 чалавек. О, прышпільна. Да. Гэта было, конечно, каля 5 хвілінаў 10. Потым іх стало 5 ці 4. Но сам факт. Ну, у меня на рейдах, когда на рейды проходили, было по 12. Офігеть. Але яны хутка схадзілі, але все ж таки. Оп. Сюды. Я слишком далеко. Так, Baldur's Gate. Ну блін, зноў жа, трэба ўлічваць здольнасці майго ноута. Типу, гэта ўсё той же Lenovo Legion 5, гэта не прям камп'ютер. Гэта вось World of Warcraft паслініць. Так, Не, ну, меч. Адносна барда, як бы... Ой, яна ж ей по-беларуску. І можна паставіць маленькія нейкія... Меч А ты, забірай. калі нешта звязанае з бардой, можна нейкую такую... я не ведаю. Не, там не Borderlands, там Baldur's Gate. Я зразумелі. Baldur's Gate, вось. Я яго хацела себе купіць. Вось, нешта падобнае, тыпу, можаш паглядзець той же самы Dragon Age. Ды не, мне просто ў сола гульня якая-небудзь цікавая. Dragon Age! Цудоўная соло-гульня! Эй, Dragon вы не Age разумееце. Origins. Яна офігенная. Цудоўная сола гульня гэта як дастаць суседа. Ці ферма нейкая. Не, ферма гэта цудоўна, калі каоп. Які каоп можа быць у ферме? Цудоўны каоп. Гэта немагчыма. Магчыма. Штосьці тут... Хтосьці зацірае мне нейкую дзіч. О, якраз апошні заспаўніўся. А, не, нам яшчэ 2. Нужно больше ярости. Адзін застаўся. Все, апошні. Нужно подойти поближе. Ферма з каопом гэта як Майнкрафт. Толькі з каопом. Выдатна. Все, хадзем. Ей! Хадзем здаваць. Нарэшце гэта скончылася, да, радая. Заманаў душыць цябе, да? Алло? Не, все добре. Просто взяла, проигнорировала такая. Все добре, да. И про себя подумала. Чорт. Я просто спробуем не присипати. Ладно. Встретиться с Так. тобой большая честь. Так, штаны, штаны, штаны. Выдатные штаны. За альянс. Бэмс. Добре, можемо одягнути речі. Ну так, так. Угу. Гэта выкинуть, гэта выкинуть. Animal Crossing, нифига себе. А я спробовал ее гулять, ее все так хвалили. А ти, я коротше гляділа відео про Animal Crossing. Коротше, про то, як у Animal Crossing зламали экономику, про то, что там есть персонаж, один кот, і гэтага кота можна одягнуть у костюм горничной,
І карацей, гэтага кота пачалі прадаваць на мясцовым аукцыёне, і паступова карацей, праблема ў тым, што гэты кот ён тыпу ніяк ён не бясконцавы ресурс. І праз гэта як бы маецца нейкая колькасць гэтых катоў. Ага. І праз гэта на рынке пачалі павышаць цэну на гэтага кота. І карацей, праз гэта зламаўся эканамічны рынок Animal Crossing на захадзе. Блін, увогуле тое, што там ёсць нейкія рынкі, вось гэтыя пляцоўкі, гэта настолькі складаная справа. Вось. Зараз. Так, падыходзіць. О, у Не, мяне гэта не цяпер то. зелёная нейкая штука на мне. Ей. Так, малюнкі. Так. Зараз. Зараз. Так, добра. Берем вось гэта. Готово. Так, что тут я хотел зрабіць? Я хотел вось гэта выкинуть. Ай. Так. Стварыць. А зараз мы себе все проапаем. Я не могу это использовать. Что ты робишь? Что? Нічого, я викидываю речі, які нафіг не Я не здають. могу это использовать. Я не могу это использовать. Что ж? О, дождь, О. дождь. Так, я в хату. Хоп. О, выдатно. Я не могу это Чаму на использовать. гэта нельга выкарыстоўваць? Так, на теле, ногах, руках. О, у меня есть маленький гэты спутник. Так, ёсць. Малпачка павінна быць. Я не могу это использовать. Так, я праз банан выспрі. А где она? Где моя мапа? Маупа. Я банан выкарысталі, где она? Я не могу это использовать. Так, тут нельга. Ага, ну добра. І тут быццам бы можна... А, тут нас не чакалі, тут нельга нідзе сядзець. Жанчыну, ну і чорт з табой. А на другім паверсе што? О. Гэц. Так. Что ты там? Я збіраюся класціся спаць. Крыху ўперад. Ды не пляшы ты, а спі. Яшчэ крыху ўперад. Всё, выдатна. Ага. Ага. Так, гэс. Прикольно. Все, я спать. Добре тады. Ага. Будем сканчивать уже стрим. Все. М. Все. Дякую, Егор, что завітав. Мені приємно. Як нешакано і приємно. Ось.
Дзякуй всім, хто проста завітаў ці глядзіць ужо гэты стрым у запісу. Всім да сустрэчы. Всё. Да, усім да пабачэння, магчыма, і мой стрым нехта паглядзець у запісу хаця б. Але гэта не так. Так, гэц Ой. Бывай.